Добрый вечер. С вами канал «Свобода Премиум». Я Юрий Дракохруст, а таксама наш сённяшні гость, палітолог Арсень Сівіцкі. Арсень, прывітанне. Вітаю, Юрий. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта шэраг заяваў, якія сёння прагучалі з вуснаў Александра Лукашэнкі падчас выступу прымеркаванага да афіцыйнага свята Дня незалежнасці. Прыватнасці Лукашенко заявіў, што вось літаральна без не сёння ці вось учора была выкрыта тэрарыстычная сетка, тэрарыстычная аперацыя, была праведзеная антытэрарыстычная аперацыя. Ён абвінаваціў у гэтым у тым ліку і Нямецчыну, сказаў, што ўжо зараз будуць пытанні не толькі да міністра замежных справаў Гайка Мааса, але і да канцлера, да канцлеркі і да іншых кіраўнікоў Нямецчыны. Ну а ў больш канкрэтным, так бы мовіць, больш канкрэтнай плашчыні ён сказаў, што вось літаральна сёння ноччу быў учынены замах на журналіста канала СТБ Рыгора Азаронка. Яго хацелі пахіціць, адрэзаць язык і забіць. Спачатку адрэзаць, потым забіць. Ці наадварот, я не ведаю дэталі ўжо. Акрамя таго, ён сказаў, што раскрытая, выкрытая сетка спячых тэрарыстычных ячеек, за якімі стаялі, якія натхняліся краіны ЗША, Нямецчына, Літва, Украіна. Ну і нарэшце ён аддаў загад перакрыць цалкам мяжу з Украінай. Арсений, што вот азначаюць все гэтыя заявы? Мне падаецца, што такім чынам беларускія ўлады рыхтуюцца да гадавіны пратэстаў, якая адбудзецца ўжо там амаль праз месяц. І апошнія крокі улады сведчаць пра тое, што асноўная стратэгія – гэта падтрымліваць такой стан напружанасці ў грамадстве. І дзеля гэтага трэба як мінімум на рытарычным узроўні генераваць розныя пагрозы. І з гэтага пункту гледжання сённяшнія заявы яны выконваюць вось гэтую функцыю. А па-другое, мы ўсё гэта ўжо бачылі і праходзілі, можа, не ў такіх жорсткіх фармулёўках, але ўсё гэта было напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў у прошлым годзе. Толькі тады асноўная пагроза сыходзіла з боку ўсхода, з боку Расіі. У сённяшніх абставінах было вырашана зрабіць асноўнай крыніцай пагроз для ўнутранай стабільнасці і суверэнітэту захад, заходнія краіны. Ну, а Нямецчына тут падыходзіць вельмі ўдала, бо гэта дазваляе праводзіць пэўныя паралелі з другой сусветнай вайной. Тым больш, што калі прааналізаваць рыторыку афіцыйных уладаў, ну, вось гэтыя параўнанні прысутнічаюць амаль ва ўсіх выступах, пачынаючы ад самого Александра Лукашенка і нават канчаючы міністрам замежных спраў спадаром Макеем. Вось вы ўжо сказалі, прыгадалі пра тое, што перад леташнімі прэзідэнцкімі выбарамі такой, так бы, крыніцай небяспекаў, крыніцай, якая вось нібыто засылала у Беларусь тэрарыстаў, была Расія. Памятаем эту справу вагнераўцаў, мы яе таксама з вами абмяркоўвалі. А якую зараз адыгрывае ролю Расія, магчыма, як адрасат гэтых вот
выкрыванняў. Варта нагадаць, што зусім вось некалькі дзён таму Беларусь наведваў кіраўнік Рады бяспекі, сакратар Рады бяспекі России Миколай Патрушев, мовіць, адзін з самых галоўных спецслужбістаў расійскіх. Вот вы не углядаеце ў гэтым, ці можа какой-то расійскі след, можа расейцы вот распавялі Александру Егоровичу про тое, что вот такое у яго тварыцца под боком. А можа ў дадзеным выпадку это Россия адресат, показать, что вот бачыце, Захад перайшоў до таких ужо рэчаў і зноў перайшоў спачатку з Феадутам і Зіньковічем, но зараз ужо вот тады так можна было разумець, Байден быў, а зараз ужо і Меркель в кампанії аказалася. Ці можа все ж таки вот, слово маё пытанне, як вось гэтыя сённяшнія заявы звязаныя з Расіяй? Так, сапраўды, я цалкам згодны, што галоўным адресатам вось усіх гэтых заяў з'яўляецца Расія, менавіта Крэмль, і гэта не простае супадзенне з візітам сакратара Рады бяспекі Расійскай Федэрацыі Мікалая Патрушева ў Мінск, і хутчэй за ўсё як бы гэта з'яўляецца пэўным адказам на тыя сігналы, якія прывёз з сабой гаспадар Патрушев. Мне падаецца, што якраз галоўная мэта гэтага візіту была падрыхтаваць глебу для наступнай сустрэчы паміж Александром Лукашенко і расійскім прэзідэнтам Владимиром Путиным. Такую ж самую сітуацыю мы назіралі ў прошлым годзе, адразу пасля прэзідэнцкіх выбараў і пачатку палітычнага крызісу. Спачатку у Беларусь наведаўся гаспадар Патрушев, і праз некалькі тыдняў прайшла сустрэча Лукашенка і Путина у Сочы, дзе якраз абмяркоўваліся так званыя сочынскія пагадненні. Таму мне падаецца, што, як мы з вами гэта таксама абмяркоўвалі ў прошлы раз, Расія не здымае з парадку дня выканання так званых сочынскіх дамоў, і зараз будзе патрабаваць іх выканання з боку Александра Лукашенка. А у сваю чаргу беларускі лідар, ён спрабуе зламаць гэты сцэнар, і таму спрабуе нібыта пераўпэўніць Крэмль у тым, што ён з'яўляецца самым найлепшым палітычным лідарам для России, палітычным лідарам Беларусі маецца на ўвазе. І для гэтага, каб пераўпэўніць расійскі бок, выкарыстоўваюцца розныя прапагандычныя і такія сцэнічныя прыёмы і тэхнікі. Адна з іх звязана з тым, каб стварыць такі канспіралагічны наратыў, згодна з якім Захад спрабуе развязаць так званую гібридную вайну спачатку супраць Беларусі, і калі Беларусь не выстае, то наступнай мэтай будзе Расія, Расійская Федэрацыя. І мне падаецца, што вось сённяшнія заявы Александра Лукашенка, я таксама чакаю, што з'явяцца і новыя прапагандысцкія фільмы,
якія будуць паказаны вельмі хутка на дзяржаўным тэлебачанні, вось якраз яны і накіраваны на тое, каб паспрабаваць пераўпэўніць Владзіміра Пуціна і падрыхтаваць такім чынам перамоўчую пазіцыю напярэдадні сустрэчы з расійскім кіраўніком. Як мне бачыцца, што стратэгічная мэта вось гэтых дзеянняў накіравана на тое, каб ўсё ж такі стварыць такія ўмовы, калі Расія па ідэалагічным і палітычным прычынам будзе абмежавана у сваіх намерах умяшацца ва ўнутраныя справы Беларусі. Арсений, я вас перапыню. Ведаеце, вы шмат казалі пра эту вашу трактоўку этой сітуацыі. Днямі вы пра это напісалі, але, ведаеце, шмат хто паціскае плечыма. І яны як бы аперуюць, калі не фактамі, але заявамі расійскіх афіцыйных прадстаўнікоў. Вы кажаце, скажем, про сочинские домовы. Кто их ведае, кто их бачыў. Приехал Патрушев, сказал, да, мэта Заходу это зрынуть Беларуси уладу, змянить лад. Это як ее Мария Захарова, прессовая секретарка МЗС, так само кажа, Захад вмешивается во внутренние справы Беларуси. Пясков кажа про саммит Байдена и Путина, ни про что наконт Беларуси не домовился. Путин учора на форуме регионов кажа, мы падтрымаем Беларусь, мы за Беларусь, братский народ и гэтак далей. То есть все тое, что гучыць у публічнай сферы, яно як бы все супярэчыць тому, про что говорите вы. Магчыма, это такая тонкая российская, так бы мовіць, гульня, такая візантыйшчына, але, па-першае, навошта, а па-другое, а чым вы можете абвергнуць? Адкуль вы ведаеце, што ёсць сочинскія дамоўленасці? Адкуль вы ведаеце, што Байден з Путіным пра нешта дамовіўся, хай by default пра Беларусь? Адкуль? Сапраўды, я як бы не настойваю на тым, што моя інтэрпрэтацыя падзей з'яўляецца ісцінай у апошняй станцыі. Справа ў тым, што акрамя гэтых афіцыйных сігналаў з боку расійскага кіраўніцтва існуюць і іншыя адзнакі, у тым ліку, якія датычацца таго, як Крэмль успрымае беларускі палітычны крызіс. З самага пачатку і з вуснаў і Владзіміра Пуціна, і прэс-секратара Дмітрая Пескова, і нават міністра замежных спраў Расіі Сергея Лаўрова гучала наступная трактоўка падзей, што вось гэтыя ўсе працэсы з'яўляюцца глыбокім палітычным крызісам, рашэнне якога патрабуе пачатак шырокага інклюзіўнага дыялогу паміж беларускімі ўладамі з аднаго боку, а з іншага боку беларускай апазіцыі і грамадзянскім супольніцтвам. І у якасці рашэння, і гэта мы ведаем у тым ліку тых дакументаў, якія былі зліты з аднаго з упраўленняў адміністрацыі прэзідэнта, менавіта з управлення па рэгіянальным і культурным сувязям з замежнымі краінамі, якое тады ўзначальваў генерал службы знешняй выведкі спадар Чарноў, што Расія таксама настойвае на правядзенні так званай канстытуцыйнай рэформы, якая б трансфармавала палітычны
строй, палітычны лад Беларусі з суперпрэзідэнцкай у парламенцка-прэзідэнцкую ці нават парламенцкую форму ўпраўлення. І таксама цікава, што адразу пасля сустрэчы паміж Пуцінам і Байденам у Жэневе спадар Лаўроў зноў пачаў казаць вось пра неабходнасць гэтага агульнанацыянальнага дыялогу і правядзення канстытуцыйнай рэформы. Сапраўды была пэўная паўза з канца прошлага года па сённяшнія дні, калі Масква была вымушана нібыта зняць гэтае пытанне з публічнага парадку дня. Але вось мне падаецца, вяртанне Крамля да гэтага пытання якраз і сведчыць аб тым, што беларускі крызіс абмяркоўваўся паміж Пуцінам і Байденам у Жэневе, і Масква атрымала пэўны карт-бланш ад Вашынгтона на рэалізацыю гэтага сцэнара, бо па фармальным характарыстыкам ён як бы і не супярэчыць тым мэтам, якія агучвае і Вашынгтон. Бо, будучы рэалізаваным, так ці інакш, гэты сцэнар будзе прадугледжваць пэўную лібералізацыю грамадска-палітычнай сістэмы, узмацнення канкурэнтнасці і гэтак далей. Таму мне падаецца, што візіт Патрушева, ён таксама звязаны з вынікамі вось гэтай сустрэчы у Жэневе, і таму галоўная мэта перамоў з Александром Лукашенко была звязана з тым, каб вось падрыхтаваць пэўную глебу для перамоў, якія хутчэй за ўсё адбудуцца ў Сочы таксама праз некалькі тыдняў. Арсень, вот вернемся все ж таки до сённяшніх заяваў Лукашэнкі і да его заявы, якую он зрабіў некалькі дзён таму, што вот калі як бы будзе працягвацца сітуацыя, калі она будзе пагаршацца, то магчымае ўвядзенне ваеннага становішча. І, дарэчы, сёння вот Лукашенко, калі як бы вот распавядаў пра гэтыя тэрарыстычныя сеткі, ён сказаў, што мы думалі, што заходнікі як бы абмяжуюцца эканамічным ціскам, а вот аказалася, што не, аказалася, што вот, в прынцыпе, яны паводле Лукашэнкі як бы ідуць на прямы тэрор. І таксама, дарэчы, вот он сёння сказаў, што той, хто не разумее, што вот мы рабілі ў мінулым годзе, што мы ўратавалі дзяржаву, тыя ворагі дзяржавы. Дарэчы, это вот супадае з тым абвінавачваннем, якое днямі было выстаўлена журналісту, медыа-менеджеру Андрею Александрову, здрада дзяржаве. Так вось, вот эта як бы інфармацыя пра раскрытую тэрарыстычную сетку, перакрыццё мяжы з Украінай, намёкі на прямую датычнасць Меркель да тэрору, это все пролог да военнага становішча? Сапраўды, я бы не выключаў такога сцэнара, калі ўсё ж такі военнае становішча будзе ўведзена. Мы бачым, што гэта логіка дзеянняў беларускіх уладаў, бо яны зараз гуляюць у так званую стратэгію эскалацыйнага дамінавання. Chicken's game. Так, і калі сапраўды заходнія краіны будуць нарошчваць санкцыйны ціск, і мне падаецца, гэта таксама запраграмаваны сцэнар, бо
чакаецца, што Злучаныя Штаты таксама салідарызуюцца з пазіцыяй еўразвяза і прадублююць гэты 4-й пакет санкцыйных абмежаванняў, рыхтуюцца 5-й і 6-й. Таму я бы не выключаў, што такі сцэнар з увядзеннем ваеннага становішча цалкам імаверны. І мне падаецца, што гэтыя заявы яны таксама накіраваны на тое, каб паспрабаваць тым ці іншым спосабам не толькі атрымаць пэўную палітычную падтрымку з боку расійскага кіраўніцтва, але таксама каб падштурхнуць Расію да увязання у беларускім палітычным балоце, калі можна так казаць. І я яшчэ раз падкрэслю, мне падаецца, што ёсць вельмі сур'ёзная рызыка таго, што восенню, калі эканамічная сітуацыя пагоршыцца, і гэта можа справакаваць у тым ліку і новыя пратэсныя настроі, а з іншага боку плануецца правядзенне стратэгічных сумесных вучэнняў з Расіяй захад якраз у верасні. Вот як мінімум да гэтага моманту беларускія ўлады будуць эскаляваць сітуацыю, у тым ліку ў адносінах з суседзямі і з Злучанымі Штатамі, бо гэта з'яўляецца такой формай дэманстрацыі геапалітычнай лаяльнасці Крамлю. І гэта ўсё накіравана на тое, каб ўсё ж такі дамагчыся ад Крамля змены падыхода да беларускага крызісу і пераўпэўніць расійскае кіраўніцтва у тым, каб Масква ўсё ж такі саступіла і не выкарыстоўвала палітычны крызіс у Беларусі дзеля таго, каб зрабіць пэўны рэжым change. А проста пакінула Александра Лукашенка у якасці кіраўніка там на пэўны тэрмін. Арсений, вот вы уже сказали про политику Менску, як вам она бачится, что, коли перефразовать, Лукашенко будет поднимать ставку. Я так разумею, что он будет узмацнять репрессии, он будет робить больше гучными, так мовить, гэтые обвинувачивания. Вот я кажу, это классичный chicken game. Кожный бок, поднимая ставки, и в этой гульні, до речі, як не парадоксальна, это суперечыць звычайнай логіцы адносінаў паміж людзьмі. Але менавіта в этой гульні, калі машины лоб-лоб ідут, там вельмі рацыянальна выглядаць, безбашен. Выглядаць вар'ятам, што ты пойдзеш до конца. При тым, што зусім не факт, што Лукашенко насамрэч гатовы пайсці до конца. Да уже самага лобавога сутыкнення. Усё ж таки машинка, за рулем которой он сидит, она как-то так послабее машинки с другого боку. Але у меня то есть питание, а другі бок, вот на ваш погляд, по вашим адчуванням, у іх же есть так само пэўныя абмежаванні. Калі вот яны будут все подвышать санкции, а Лукашенко будет ператвараць краіну, я не ведаю, в сталинский СССР, ці в Паўночную Корею, ці добра это. Калі ўрэшце рэшт, сапраўды Беларусь просто в выніку стане часткай России, это ж таксама ім не вельмі. Ці яны на это уже не будуць зважаць, а будуць просто кіравацца этой логікай эскалацыі. Лукашенко зрабіў так, а мы в адказ больше. Лукашенко яшчэ больше, а мы яшчэ больше. Вот так
будуць яны разважаць? Ну так, сапраўды, на кожны эскалацыйны крок з боку афіцыйнага Менску Захад будзе рэагаваць падвышэннем ставак, то бок таксама эскалацыяй. І гэта звязана з тым, што беларускі палітычны крызіс пераўтварыўся ў глобальную праблему, і сёння самі беларускія ўлады даюць усё больш і больш падстаў для таго, каб дзеянні Александра Лукашенка інтэрпрэтаваліся міжнародным супольніцтвам як пагрозы для міжнароднага міру і бяспецы. І гэта адкрывае цалкам небяспечны шлях для афіцыйнага Менску, бо гэта вось такія жорсткія фармулёўкі. Я нагадаю, што ў свой час яны таксама ўжываліся пры інтэрпрэтацыі падзей ці сітуацыі ў Паўночнай Карэі ці ў Іране, якія таксама сваімі дзеяннямі пагражалі міжнароднаму міру і бяспецы за парушэння рэжымаў нераспаўсюджання ядравай зброі, але важнае тое, што вось мы хуценька апынемся вось у гэтай групе дзяржаў, якія ствараюць сапраўды даволі сур'ёзныя праблемы. І гэта якраз з'яўляецца гарантыяй таго, што Захад будзе рэагаваць вельмі жорстка. І чацвёрты пакет абмежавання з боку еўразвяза, падрыхтоўка 5 і 6 пакетаў, а таксама салідарнасць другіх заходніх хаўруснікаў, перш за ўсё Злучаных Штатаў, Вялікабрытаніі і Канады сведчаць аб тым, што калі Менск не зменіць сваю мадэль паводзінаў, то будуць уведзены так званыя драконаўскія санкцыі. Мэта гэтых санкцый стварыць сацыяльна-эканамічныя, палітычныя і вонкавыя умовы для змены рэжыму у Беларусі. І больш за тое, гэта не проста ізаляваны крызіс, і Захад тут гатоў нават ісці на пэўныя дамовы з Расіяй дзеля таго, каб вось гэтую ўжо глобальную праблему вырашыць і спыніць кіраўніцтва Беларусі, якое сваімі дзеяннямі стварае у тым ліку пагрозы для рэгіянальнай бяспецы. У якасці аднаго з прыкладаў можна прывесці у тым ліку вось гэты міграцыйны крызіс, які штучна створаны з-за таго, што беларускі бок адмаўляецца выконваць свае абавязкі. І гэтая праблема вельмі хутка таксама пераўтворыцца ў глобальную і дазволіць Літве мабілізаваць еўраатлантычнае супольніцтва на тое, каб прыняць новы пакет мераў супраць афіцыйнага Менску. І тут таксама можна прывесці вельмі цікавыя паралелі. Менск як бы спрабуе паводзіць сябе такім жа чынам, як Расія гэта рабіла паміж 2014 і 2020 гадамі. Тады Крэмль таксама гуляў у вось гэтае эскалацыйнае дамінаванне, выступаючы у ролі такога вар'ята, якім пойдзе на самыя рызыкоўныя і крайнія меры. І сапраўды можна казаць, што пэўныя дасягненні былі атрыманы
але ўсё ж таки гэта Расія, якая мела даволі сур'ёзныя рэсурсы, у тым ліку эканамічныя, каб доўга гуляць у гэтую стратэгію. У тым ліку бомбу на вселякі. Так, калі казаць пра Беларусь, пра становішча беларускай улады, то такіх рэсурсаў проста няма. І я не выключаю, што ўжо бліжэй пад канец года, калі Александр Лукашенко зразумее, што гэтая стратэгія не прыносіць ніякіх дывідэндаў, плюс я чакаю, што Крэмль пачне нарошчваць свой ціск больш адкрыта, гэта можа прывесці да змены паводзінаў беларускай улады, як гэта мы ўжо бачылі, напрыклад, у 2008 годзе ці ў 2014 і падштурхне Александра Лукашенка шукаць нейкае выйсце з гэтай патавай сітуацыі. Але вось галоўнае пытанне, ці будзе гатовы Захад і нават Кітай падтрымаць вось новы курс на дээскалацыю афіцыйнага Менску па умовах, калі, як мне падаецца, беларускае пытанне, калі яшчэ не вырашана, але мы знаходзімся у той сітуацыі, калі вырашэнне беларускага крызісу паміж вялікімі гульцамі вельмі блізка. Калі яно не адбылася ў Жэневе, то вось як бы хутка ўсе параметры гэтай дамовы будуць абмеркаваны, і проста Александр Лукашенко можа апынуцца ў такой вось пастцы, калі яго сігналы і меседжы проста не будуць заўважаны з боку заходніх краін і Китая, калі вось ён зразумее ўсю драматычнасць свайго становішча. Добра, дзякуй вялікі Арсень за такі падрабязны аналіз. Зразумела, он такі экспрэс-аналіз, толькі што мы это все прочитали, а вы уже это прокомментовали. А за тым, як будуць развівацца падзеі далей, наши гледачы могуць сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і ў Тэлеграме «Свабода». Дзякуй. До побачення.